Евангелле паводле Марка. Езус адышоў у межы Тыра. Увайшоўшы ў дом, хацеў, каб ніхто не ведаў пра гэта, але не змог утаіцца. Бо жанчына, у якой была апанаваная нячыстым духам дачка, адразу пачула пра яго, прыйшла і упала да ягоных ног. А была гэтая жанчына язычніцай, родам сірафеніцыянка. Яна прасіла яго выгнаць злога духа з яе дачкі. Ён адказаў ёй: «Дай спачатку насыціцца дзецям, бо нядобра ўзяць хлеб у дзяцей і кінуць шчанятам». Яна ж адказала яму, кажучы: «Пане, але і шчаняты ядуць пад сталом крошкі ў дзяцей». Тады ён сказаў ёй: «Дзеля гэтых слоў ідзі. Злы дух выйшаў з тваёй дачкі». Калі яна прыйшла ў свой дом, убачыла, што злы дух выйшаў, а дачка ляжыць на ложку.